Заслуженный майстер спорту СССР, неодноразовый призер и чемпион першинстваў БССР и СССР по велоспорте Миколай Петрович Каминский большую частку своего жыцця аддаў развіццю велосипедного спорту ў Беларусі. Под яго трэнерскім кіраўніцтвам беларускія спортсмены добиваліся значных поспехаў на велотрасах. Областная федерация велосипедного спорту Брестской области вырашыла ушанаваць памяць аб тытулаваным спортсмене. У прыватнасці арганізаваць першыя олимпийские дни моладзі по велоспорте ў гонар Миколая Петровича. Федерации мы решили посвятить честь его памяти Николая Петровича Каминского какие-то, будем говорить, турнир, соревнования. И вот пришла идея среди училищ Олимпийского резерва организовать это мероприятие, этот турнир. На працягу 2 дзён кожнаму са спартсменаў неабходна пераадолець дыстанцыю ў 10 кіламетраў. Улічвацца будуць як асабістыя вынікі, так і камандныя. Ангеліна Шчарбакова прадстаўляе мінскую каманду. Нягледзячы на моцны вецер, дзяўчына ўпэўнена, перамога будзе за ёй. Перед самим стартом, когда уже остается, к примеру, 10 секунд до старта, я уже настраиваю себя на работу, на то, чтобы хорошо поработать, что не будет все легко. И иногда, когда себя настраиваешь, что не будет все легко, все дается гораздо легче. То есть, настраиваю себя хорошо поработать и показать достойный результат. Амаль кожны з гэтых юных велосипедыстаў ужо заваёўваў прызавыя месцы на падобных спаборніцтвах. В этом году я была первая на спартакиаде школ. Это главное соревнование в сезоне. На чемпионате Республики Беларусь на треке 2-3 место. Канчатковыя вынікі будуць падведзены 4 кастрычніка. Пераможцаў у індывідуальных гонках чакаюць медалі і каштоўныя прызы. Трыумфатары ў камандных спаборніцтвах атрымаюць пераходны кубак ад алімпійскага чэмпіёна па веласпорце Олега Логвіна. Руслан Галах, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брест».